Добрый день, тут Ганна Соус з Праги. Вы глядзіце YouTube-канал «Свобода Премиум». И сегодня мы абмяркоўваем стыль в образ лидерки Святланы Тихановской разом с экспертками. Одной из кіраўнікоў Белорусского фонду культурной солидарности, спевачкой, вокальным имиджмейкером Марыной Шукюровой, Русейский. Вот добрый день. Привет, Аня, рада вас бачить. А на соведи из Лондона Даниэла Каледа, экспертка у истории моды. Добрый день, Даниэла. Очень приятно, добрый день. Ну, я хотела пачаць нашу размову з цытаты з Гілары Клінтон, яна мяне ў свой час вельмі ўразіла. Падчас аднаго тэлеінтэрв'ю, нейкая палітычная тэма абмяркоўвалася, і запыталіся, які у вас там дызайнер адзення. Яна адказала журналісту, ці запытаеце вы пра гэта палітыка-мужчыну. Ну вот і я цалкам пагаджаюся, што менавіта так трэба ставіць пытанне, не толькі жанчын-палітыкаў, пытацца пра стиль адзення і пра все, што з гэтым звязанае. Ну і сёння мы будзем пра Святлану Тихановскую гаварыць. І калі людзі глядзяць на фотаздымкі, на відэо яе сустрэч з сусветнымі лідарамі, то вельмі ж такі самараспаўсюджаны каментар, годна выглядае, урэшце не сорамна. А Даниэла, ведаю, што вы прааналізавалі уважліва эвалюцыю вобразу Святланы Тихановскай ад траўня, калі мы яе ўпершыню пабачылі у цэнтральнай выбарчай камісіі, да кастрычніка, калі яна практычна штодня мае сустрэчы з сусветнымі лідарамі. Якія ваши назіранні, якія ваши высновы? Ну, безусловно, мне кажется, нельзя не отметить тот рывок, который Светлана сделала относительно своих образов. Люди готовятся к таким ролям, как у нее годами. Они последовательно строят свой образ, стараются выстраивать определенную идентичность и долю узнаваемости в том, как они выглядят, чтобы люди их видели на улице, и они понимали, что вот это их стиль. Но Светлане пришлось сделать этот рывок в рекордно короткие сроки, поэтому к ее имиджу можно подходить с двух ракурсов. С сугубо канонического, объективного осуждения и анализа ее образов и с точки зрения детального анализа ситуации, в которой она оказалась. Я считаю, что очень сложно судить женщину, у которой муж в тюрьме, ее саму насильно вывезли из страны за некую долю неопрятности или непродуманности образов, которые мы видим в ее ранних выступлениях после выборов. На тот момент выбор одежды у Светланы не стоял и не должен был стоять на первых позициях. Ей нужно было определиться с личностной и политической ролью, которую она должна была на себя взять. Также не стоит ожидать каких-то модных откровений или европейского политического стиля от женщины, которая ранее не была не то что политиком, она не была общественным деятелем, она не была в этой сфере. И любые ее упущения — это даже не ее упущения, это упущение ее пиар-команды в первую очередь. В то же время, если смотреть на вот недавние образы Светланы в ее европейском туре, то прогресс очевиден. Видно не только, что она стала одеваться более соответствующе своей роли, но и то, что она сформировала для себя эту роль и стала соответствовать ей. Во время встречи с президентом Словакии Светлана одела черное платье 3/4 с декольте, и отсутствие пуговиц под горло, как мне кажется, которую мы часто видим во многих ее образах, помогло ей раскрепоститься, она выглядела более уверенной в себе. И, например, на следующий раз я бы поменяла шпильку, возможно, это больше подчеркнуло бы ее щиколотки, потому что она в великолепной форме, и я считаю, что это просто грех этим не пользоваться. И я бы посоветовала ей посмотреть на других мировых политиков-женщин, таких как Никола Стерджен, это глава Шотландской национальной партии, или Хель Торинг-Шмидт, которая была бывшим премьером Дании. Они сочетают в себе вот эту женственность и, самое главное, роль женщины во главе правительства. Но это если уже доводить образ до идеала. Вот мы, калі абмяркоўвалі гэту тэму, я спрабавала ў нашай дыскусіі, каб взяла ўдзел сама Святлана Тихановская. Ну, вот, як мне стало вядома, праз памочнікаў ёй якраз была вельмі цікавая гэтая тэма, але такая сітуацыя цяпер у Беларусі, ну, што яна лічыла немагчымым проста абмяркоўваць вобраз. Ну і сапраўды, Даниэла, вы слушна сказалі, калі муж у турме, калі дзеці ў свой час былі пад пагрозай, так, то думаць пра імідж было цяжка. Ну, мы спадзяемся, што сітуацыя палепшыцца, і гэта мы зможам абмеркаваць таксама і са Святланай. І яна пачуе ваши парады, вашу оценку экспертную. Я так само хотела еще сказать, что вот люди с ее команды мне распавялі, что у Святланы некалькі ёсць чорных сукенак, і гэта не все яе, што ёй часам сяброўкі пазычаюць, потому что яна не мела магчымасці, ясна, шмат чаго прывезці у той сітуацыі, калі яна выязджала. А таксама у яе ёсць адзенне беларускай маркі «Гонар». Таксама вось яна так як даставілі з Беларусі. Была б добрая ідэя, каб беларускія дызайнеры зрабілі для Светланы адмысловую лінейку адзення, каб яна магла спакойна пераапранацца з сустрэчы на сустрэчу.
Ну, абавязкова перадамо гэтую прапанову і Святлане, і, магчыма, нас пачуюць беларускія дызайнеры адзення. Ну, мы можам гаварыць не толькі пра тое, як яна выглядае, але як яна і гаворыць. Яна абсолютно звычайны чалавек была спачатку да выбарчай кампаніі, і я памятаю, як цяжка было журналістам атрымаць яе згоду на інтэрв'ю, і першыя яе відэовыступы, это бачна было, што ў нее быў падрыхтаваны тэкст, яна яго просто зачытвала, і яна адчувала сябе не вельмі ўпэўнена. Бо яна звычайны чалавек, такога досведу просто не мела. І мы бачылі, як з кожным інтэрв'ю, з кожным выступам яна станавілася все больш упэўненая, і цяпер, напрыклад, калі да Святланы звяртаюцца, яна нават не просіць папярэдніх пытанняў, папярэдняга пляну, яна гатовая адразу адказваць на любыя пытанні. Марына, я ведаю, што вы некаторы час дапамагалі камандзе Віктара Бабарыкі, актывістам каманды Віктара Бабарыкі рыхтавацца да публічных выступаў. Ну, вот як вы ацэньваеце эвалюцыю выступаў Святланы, як яна трымаецца, як прамаўляе? Увогуле фігура Святланы выклікае ў мяне найвялікшую павагу і захапленне. Бо сапраўды вось так хутка пераскочыць з ролі маці, жанчыны, якая апекваецца сям'ёй, і так вельмі хутка апынуцца ў ролі палітыка, які сустракаецца з сусветнымі лідарамі палітычнага жыцця, гэта вялікі стрэс. І я з вялікай павагай стаўлюся да Святланы і разумею, як гэта цяжка ўвогуле зрабіцца, вось так скокнуць з адной ролі ў іншую. Што тычыцца менавіта аналізу голасу, то моя прафесія вакальны іміджмейкер. Гэта прафесія, якая нарадзілася на памежжы, на сутыкненні палітычных тэхналогіяў і валодання голасам. Гэта ўзаемазвязана такім чынам, што вось чалавек ідзе на выбары, псіхолог мусіць вылучыць, прааналізаваўшы, які архетып такі максімальна карэктны для гэтага палітыка, і потым, абапіраючыся на гэты архетып, ужо выбудоўваць і стыль адзення, і паводзінаў, як чалавек там сябе ставіць у прасторы, як ён рухае рукамі, і што адбываецца з голасам чалавека. Увогуле, былі такія даследаванні адпаведныя пра аналіз голасу, і высветлілася, што 37% нашай трансляцыі вобразу самога сябе, яны належаць голасу, менавіта таму, як гучыць нашае цела. І заўважна, што Святлана працуе з нейкім прафесіяналам, бо я аналізавала шэраг выступаў і што магу распавесці пра тое, які быў архетып на пачатку палітычнай кар'еры і які архетып у Святланы Ціхановскай цяпер. На пачатку быў такі архетып маці, мяккая, якая апекуецца, голас вось гучаў у галаве, крыху быў такі фальцэтны. Напрыклад, вось ад 8 чэрвеня размова з BBC News, расійскі аддзел. І там вельмі такі павольны тэмп. І сапраўды зашмат энергіі барцоўскай, вось такой геройскай, як мы цяпер назіраем у голасе. Гэта была Святлана маці, Святлана сястра, якая вось побач, клапатлівая, з мяккім голасам. І нават не толькі голас, а і сама структура паведамленняў, сама структура сказаў была такая разняволеная, словы-паразіты, такія няўстойлівыя канструкцыі. Я очень стеснительная, я не умею красиво говорить. У меня нет такой харизмы, как у моего супруга, естественно. Первое видеоинтервью с вами, я очень переживала перед этим. Почему в маске? Ну, потому что, может быть, чтобы людям показать, что все-таки коронавирус, даже картонное изображение в маске. Может быть, потому что на тот момент я не хотела, чтобы, как-то меня видели. Я стесняюсь очень сильно. Зараз, калі мы звернем увагу на апошнія запісы Святланы, што мы бачым? Мы бачым, што голас вось з галавы перайшоў у грудь, і грудны голас, сапраўды, гэта голас кампетэнцыі. Калі чалавек у палітыцы, у бізнесе ці проста сам для сябе выбірае шлях вось дасягнуць менавіта кампетэнтнага вакальнага іміджу, вакальнага вобразу, тады голас мусіць гучаць у грудным рэгістры, мусіць быць вельмі дакладнае паўзаванне. Вось, напрыклад, на пачатку палітычнай кар'еры Святлана казала там, почему я в маске? То, что вот людям показать, что может быть коронавирус. Гэта такі стыль стасункаў даволі пабытовы. А ўжо у апошніх запісах яна кажа так размерана, з паўзамі, моцна, з груднога голасу, что дорогие белорусы, пауза, сегодня втайне от народа
та-та-та-та-та, там Лукашенко провел свою таемную инаугурацию. Дорогие белорусы, сегодня в тайне от народа Лукашенко попытался провести собственную инаугурацию. Мы все понимаем, что происходит. І вось уже у гэтым вобразе вакальным мы чуем і кампетэнтнасць, і такую вялікую волю, характар. Я дакладна ведаю, што я гавару. Кажу, я дакладна ведаю, якія думкі я транслюю, да чаго я заклікаю людзей, з чым звяртаюся. І вось такія асноўныя адрозненні, якія адбыліся, гэта тое, што з архетипічнай фігуры маці і такой сястры апекваючай Святлана зрабілася сапраўды барцом, вось такім змагаром, з дакладнымі думкамі пра тое, што рабіць, куды ісці і што ўвогуле адбываецца. І гэта для беларусаў вялікая падтрымка. Бо што б мы ні казалі, ўсё адно чалавек такое стварэнне, які нават падсвядома заўсёды імкнецца атрымаць інфармацыю з розных шляхоў, пры дапамозе якіх чалавек транслюе нешта пра сябе, пра сваю ідэнтычнасць. І голас гэта вельмі такі багаты на інфармацыю шлях. І вельмі заўважна, што змены ёсць. Я якраз у падтрымку вашага аналіза згадала суботнюю размову Святланы з мужам, якая адбылася. Бачна было, што яна і пры ўсім тым, што яна не рыхтавалася да гэтай размовы, яна толькі ведала, што яе здымаюць і што слухаюць з таго боку, акрамя Сергея, пэўныя людзі. Яна казала вельмі так узважана: нас падтрымліваюць, я трымаюся дзякуючы беларусам. І потым, калі яна пытаецца мужа: цябе чакаць? І калі ён кажа не чакаць, то бачна, што яе слёзы на вачах, але яна з голасам як бы цалкам трымае в себе в руках и сказала: так, ну, будем далей змагацца. Делаем все возможное, чтобы скорее вы все вышли. Вот не знаю, как долго это может продлиться, но надеемся, что очень скоро. Делаем все, что все необходимое и по изменению ситуации в республике. Вот я держусь только благодаря белорусам. Знаю, что отступать мы не можем. И никогда этого не сделаем, пока вы все не будете освобождены, пока не добьемся новых выборов. Вы звярнулі увагу вот на гэтую акалічнасць, наколькі яна трымала сябе ў руках у вельмі такой нервовай сітуацыі для яе, натуральна? Было вельмі балюча глядзець, бо калі вось проста паспрабаваць уявіць сябе, пачуць, і што адбываецца з людзьмі ў такой сітуацыі, гэта страшна, і я б хацела выказаць проста найвялікшую маральную падтрымку Святланы і ейнай сям'і. І сапраўды я заўважыла, што яна пачала вось так моцна кіраваць сваімі эмоцыямі і праз голас, відавочна, таксама, бо наша псіхічнае самаадчуванне і то, як мы вакальна выяўляем свае пачуцці, увогуле свой характар, сваю ідэнтычнасць, усё ўзаемазвязана. Калі кажаш вось такім спакойным, грудным голасам, павольна, размерана, то і адчуваеш сябе таксама сабрана і больш моцна, чым калі, напрыклад, вось голас лётае вось так, летуценна, як там у студэнткі. Так што сапраўды ёсць вялікая праца над сабой, і я зычу Святлане надалей развівацца. Усе беларусы гэта бачуць, усе беларусы гэта падтрымліваюць. На сустрэчах на высокім узроўні заўсёды дзейнічае пратакол, так? Ну, абгаворваецца стыль, тып адзення, будзе сукенка, будуць нахавіцы, ну і цяжка уявіць дэкальтэ, хаця ў Святланы такое невялікае было, ці цяжка уявіць кароткую спадніцу. А вот з другого боку ёсць такі сусветны тренд, я заўважаю, прынамсі, што людзі, жанчыны, адыходзяць ад такой падкрэсленай дагледжанасці і прыгажосці, ад гламурнасці. Ну вот тая ж Хілары, якую я тут цытавала сёння, калі была дзяржсакратаром ЗША, я бачыла, што часта яна, вот валасы ёй проста былі завязаны ў хвосцік, а не укладзеныя так прафесійна, яна не хадзіла да цырульніка, і быў мінімум касметыкі. І Крыстін Лагард, так, кіраўніца Міжнароднага валютнага фонду, прынцыпова і казала пра гэта, адмовілася ад фарбавання сівых валасоў. І Святлана Ціхановская, падкрэслівае заўсёды, што яна не прафесійны палітык, што яна гаворыць з палітыкамі, у тым ліку і чалавечай мовай, хаця і як палітык таксама. Даніэла, як вы мяркуеце, наколькі яе гэтая натуральнасць адпавядае сусветным трендам палітыкаў? Ці яна такі ўжо становіцца традыцыйны еўрапейскі палітык, ці ўсё ж эта натуральнасць застаецца? Я бы сказала, что на данный момент у Светланы есть определенный зазор.
ее политическая идентичность еще формируется, а вместе с ней, соответственно, и формируется ее стиль. Образы, подходящие для мировой политической арены и белорусских реалий, безусловно, разные. Для белорусов, как Марина сказала, она имела образ женщины, которая была их подругой, она могла быть их соседкой, она могла быть учительницей их детей. Она была женщиной, которая встала на защиту своего мужчины. И это было понятно для белорусского народа. Как Нью-Йорк Таймс, например, написал, она была домохозяйкой, которая пошла против диктатора. И от диктатора мы ожидаем сшитых на заказ костюмов Бриони, списанных с госбюджета, которые подразумевают бронежилет даже на встречах в СИЗО КГБ. А от домохозяйки, от подруги мы ожидаем одежду, которую одели бы сами. И я почти уверена, что проведи мы опрос в фокус-группе еще пару месяцев назад, мы бы увидели, что на самом деле люди довольны тем, как она выглядела. Как она выглядела месяц назад, как она выглядела пару недель назад и как она выглядит сейчас. Но, с другой стороны, мы теперь видим Светлану на мировой политической арене, а тут уже существуют определенные правила. Этот активист может появиться в свободном стиле одежды, и это ему, это совершенно простится. Но с политикой мы ожидаем официальной, строгой и выверенной проформы. Ошибки политиков в выборе одежды обсуждаются. И теперь, безусловно, Светлане нужно уделять больше внимания своему внешнему виду, так как международная политика не делает поблажек на личностные и национальные переживания. А что касается натуральности, я искренне считаю, что это выбор каждого человека. Было бы глупо в эпоху бодипозитива и принятия себя фокусироваться на макияже или прическе. Субъективно я бы предпочла видеть Светлану с распущенными, уложенными волосами и с легким макияжем, но это совершенно не играет никакой роли в ее борьбе за свободную Беларусь. Мне кажется, людям на данный момент гораздо важнее ее действия, что она делает, что она добивается, а не то, как она выглядит. Осуждать и разбирать ее образы мы начнем тогда, когда наших людей перестанут избивать на улицах и насиловать в тюрьмах. Это правда. Лорд Белл, такий знакомитый британский піярщик, вялікія сумы былі расходаваны з беларускага бюджэту дзеля таго, каб ён працаваў над паляпшэннем, ашчалавечваннем іміджа Александра Лукашэнкі. Ну, мы ведаем, што каманда Святланы Ціхановскай невялікая, і грошай, я так думаю, што там вялікіх няма. Як вы, Даніэла, мяркуеце, ці дапамога чалавечы Лорд Белл Лукашэнку, і ці патрэбны такога кшталту піярщик Святлане? Учитывая, какие проблемы у лорда Белла были с Cambridge Analytica и его личным имиджем, мне кажется, брать человека, у которого с имиджем не в порядке, и так было глупо со стороны Лукашенко. Но, тем не менее, я считаю, что у Светланы гораздо более человеческий образ. Она женщина, которую другие женщины в Беларуси могут представить собой. И ей не нужно одеваться как-то дорого или модно, или стильно-современно, чтобы быть вот этой женщиной, которая приведет белорусов к свободе. Дзякуй вялікі. Франак Вячорка, дарадца Святланы ў міжнародных справах, казаў мне ў інтэрв'ю на мінулым тыдні, што ў мове Святланы зусім няма палітычных штампаў кліше, адрознна ад многіх палітыкаў і яго ў тым ліку. І кожную прамову яна прапускае праз сябе, і нават падрыхтаваная прамова яна карэктуе, і заўсёды гэта яе прамова, нават калі яна падрыхтаваная. Нядаўняя прамова на ўручэнні ўзнагароды Глобсек 2020, паводле Франака яна цалкам слова ад пачатку до канца яе напісала сама, это была вельмі моцная прамова. Марына, як вы лічыце, ці ёсць Святлане што ўдасканаліць, змяніць у маўленні, у прамовах? Ну, магчыма, сапраўды варта заставацца сабою на той ступені, якой яна цяпер уже, на той ступені падрыхтаванасці. На дадзены момант я лічу, што не варта шмат гэтаму надзяляць увагі, таму што ў Светланы і так усё выдатна атрымоўваецца. Сапраўды прапаў вось гэты хатні голас жанчыны маці, жанчыны сястры, сяброўкі, як Даніэла кажа. Сапраўды цяпер мы чуем Светлану палітыка з такім нізкім кампетэнтным голасам, які цвёрда прамаўляе свае нейкія пазіцыі, правда, распавядае пра свае планы і бачанне сітуацыі. І утрымліваючы ў галаве той факт, што Светлана ніколі не рыхтавалася быць палітычнай фігурай, яна цяпер мае вельмі важкі капітал у палітыцы.
менавіта таму, што яна не штучна зроблены палітык, а жывая жанчына, якую проста жыццё паставіла ў такую сітуацыю, калі немагчыма было зрабіць іншы выбар. І цяпер Светлана гэта такая палітычная фігура, якую яшчэ ў будучым шмат хто будзе аналізаваць. Вось гэты феномен Светланы Ціхановскай. Жанчыны, якая з маці ператварылася ў палітыка, светлая жанчына, наш такі сімвал рэвалюцыі, які вядзе Беларусь да новай Беларусі. Быў яшчэ такі сімвал Беларусі, калі стварыўся аб'яднаны штаб, і аб'ядналіся Вераніка Цапкала, Марыя Калеснікава і Святлана Ціхановская. І я калі рабіла інтэрв'ю ў ліпені яшчэ з Марыяй Калеснікавай, яна мне казала пра тое, што яны яшчэ не былі знаёмы і вырашылі пайсці на цэлы дзень на шопінг, каб бліжэй пазнаёміцца. Ну, вот так. І яны, я звярнула ўвагу, што яны на сцэне адпавядалі адна адной, хаця вот тая ж Марыя мне казала, што так вот просто натуральна адбылося. Даніла, як бы вы стиль вот этой знакомитой тройки характеризовали? Я бы сказала, что в отличие от костюма тройки, где все элементы дополняют друг друга, Колесникова, Тихановская и Цепкало никогда не дополняли друг друга, потому что у них не было цели создать какой-то гармоничный образ из трех женщин, которые эстетически были бы либо похожи, либо контрастировали до такой степени, что это создавало бы нужный эффект. Они были разные, из совершенно разных предвыборных кампаний, из разных профессий, из разных стилей жизни, с разными личными взглядами. И на момент выборов их единство как личности, а не как образов, сыграло роль на объединение Руси, мне кажется. И на данный момент есть смысл обсуждать только Светлану Тихановскую и Марию Колесникову с разных точек зрения, как разные образы белорусской революции. Мария, например, визуально более созвучна девушкам, которые выходят в цепи солидарности. Ее красная помада и бело-красно-белые мотивы в ее одежде или в ее образах, они как бы олицетворяют дух революции. А Светлана Тихановская, являясь де-факто нашим президентом, имеет более строгий, надежный образ, хоть и не выверенный до конца, но тем не менее она более практична. А Вероника Цепкало, по моему мнению, совершенно выпала из контекста текущей революции после ее заявления настоящему времени о героизме Путина, во что бы она ни была одета. А что касается Светланы Тихановской, я уверена, что по мере ее продвижения в мировой политике, формирования политической идентичности, мы увидим цельные образы, достойные ее роли президенту современной Беларуси. И на месте многих мировых брендов, не только белорусских, я бы предлагала Светлане сотрудничество уже теперь, потому что Беларусь — это единственная страна с сугубо мирной революцией. Мы надеемся, что Светлана будет первым женщиной-президентом свободной Беларуси. И роль в создании образа такой женщины была бы бесценна для любого мирового, белорусского или любого бренда. Дякую вялікі. Марына, што б вы параілі Светлане дзеля ўдасканалення беларускай мовы? Яна ёй валодае, але не часта карыстаецца. Вымаўленне ёй вельмі добрае, то, што я чула. Трэба проста пагрузіць сябе максімальна ў лінгвістычны кантэкст. Больш нішто не дапаможа, ніякае чытанне слоўнікаў ці, не ведаю, там, глядзець серыялы на ноч па-беларуску. Не, трэба проста вось максімальна апынуцца ў кантэксце. Проста сказаць: так, сябры, сённяшняй раніцы ўся моя каманда размаўляе выключна па-беларуску, нічога не ведаю. Я мушу ведаць беларускую мову больш дасканала. Магчыма, такое рашэнне апынулася б хорошым у такой сітуацыі. Дякую вялікі за парады. Я спадзяюся, Святлана паслухае і прыслухаецца да гэтых парадаў і да гэтых ацэнак. Стылі вобраз лідаркі Светланы Ціхановскай мы абмяркоўвалі са спявачкай, вакальным іміджмейкерам Марынай Шукюравай Русі, эксперткай у гісторыі моды Данілай Калядой. Дзякуй вялікі, Марына, дзякуй вялікі, Даніла. Спасибо. Дзякую. Подписывайтесь на наш YouTube канал «Свобода Премиум». Всего наилепшего.